Понад белым пухом вишняў, быццам сіні аганёк, б'ецца, уецца шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сонца залатых, і ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх. Паважаны гледачы, а мы з вами працягваем нашыя вандроўкі па мясцінах, звязаных са славутымі беларускімі паэтамі. Літаральна зараз мы з вами знаходзімся ў самым цэнтры горада Мінска, у трэцкім прадмесці, на вуліцы Максіма Богдановича. Мы зайшлі ва ўтульную кавярню з прыемным прыгожым інтэр'ерам, дзе можна выпіць кавы і гарбаты. Сёння мы пройдземся і пакажам вам шматлікія мясціны, якія звязаны з імем вядомага славутага беларускага паэта Максіма Богдановича. Менавіта зараз мы з вами накіруемся ў ягоны музей, які знаходзіцца літаральна за намі. Пакажам вам і раскажам некаторыя факты з ягонай біяграфіі. Вітаю вас, Максім. Я прапаную паглядзець у нашым музеі нешта самае цікавае пра нашага улюбёнага паэта. Да прыкладу, мы звычайна пачынаем вось гэтай чароўнай вітрыны, якая распавядае пра радаслоўнае дрэва нашага Максіма Богдановича. І кожная зорачка гэта нехта з яго сваякоў. Мала таго, калі мы націснем на яе, то убачым яго фота і кароткае жыццеапісанне. Сам Максім нарадзіўся на той же самай вуліцы, дзе і знаходзіцца наш музей Максіма Богдановича. Вось у гэтым двухпавярховым драўляным доме нарадзіўся Максім. На першым паверсе яго знаходзілася першая мінская прыходская вучэльня, дзе працаваў тата Максіма Адам Ягорович настаўнікам. На другім паверсе жыла сям'я Богдановичу, таму мы можам сказаць, што Максім нарадзіўся у школе. Наколькі я ведаю, лёс Максіма неяк звязаны з горадам Гродно. Так, сапраўды. Атрымалася, што тата Максіма захварэў на сухоты, з-за гэтага сям'я павінна была пераехаць у Гародню. Там ён атрымаў працу ў сялянскім пазямельным банку, працаваў памочнікам бухгалтара. І менавіта там прайшлі першых 4 гады дзяцінства Максіма. Зараз у Гародні знаходзіцца музей Максіма Богдановича, менавіта ў тым доме, дзе жыла сям'я. А мабыць, акром Мінска і Гродна ёсць нейкія іншыя мясціны, якія звязаны з Максімам? Ёсць. Максім увогуле ўсё сваё жыццё імкнуўся на радзіму, і ёсць такі куточак у Маладзечынскім раёне, гэта вёска Ракуцёўшчына, дзе Максім, па яго прызнанню, правёў 2 самых шчаслівых месяца свайго жыцця. Гэтыя часіны былі яшчэ самымі плённымі. Там ён напісаў 2 сваіх самых знакамітых паэмы «Вераніка», «У вёсцы», а таксама 2 цыклы вершаў «Старая Беларусь» і «Места». Свае апошнія 5 месяцаў жыцця Максім правёў на радзіме. Адразу пасля ліцэя ён вяртаецца ў Мінск. Мабыць, ён марыць аб тым, што будзе пісаць, сустракацца з нейкімі цікавымі людзьмі, але гэта быў вельмі складаны час. Ішла імперыялістычная вайна, ў краіне быў голад, разруха, поўна бежанцаў. Якраз у гэты час ён працаваў вось у гэтым доме, цяпер яго няма. Гэты будынак знаходзіўся недзе ў раёне праспекта Незалежнасці, там, дзе стаіць зараз крама «Лакамка». У той час ён жыў на кватэры ў нашага вядомага беларускага пісьменніка Змітрака Бядулі. Казалі, што любіў вельмі праходжвацца побач з чырвоным касцёлам, а яшчэ ён быў частым госцем у беларускай хатцы. Вы ведаеце, у нашым музеі ёсць рэч, якую Максім трымаў у сваіх руках. Гэта вось гэта цацка мядзведзік Васенька, якога ён падарыў сваёй пляменніцы Наташа Кунцэвіч. Яна потым аддала яго сваёй дачцэ, потым унучцы. І гэтакім чынам мядзведзік патрапіў у наш музей. Увогуле хочу сказаць, што Максім вельмі далікатна, пяшчотна ставіўся да дзяцей сваіх сваякоў, сяброў, марыў сам аб сваіх дзецях, але, на жаль, гэта не адбылося. Вось гэты дом у Ялце быў апошнім прытулкам Максіма Богдановича, дзе ён правёў свае апошнія дні. Дайте вы грудям, гэй, вольней уздыхнуть, дайте вы крылам, гэй, ширей взмахнуть. Не послухали птахи лебедя,
пацямнела ў яго вачах. Ад усіх цяпер патомкі ёсць, ды няма адных страцімаў. У цэнтры горада Мінска вуліца Няміга пераходзіць у вялікую вуліцу Максіма Богдановича, якая пачынаецца менавіта тут. На гэтай працяглай вуліцы знаходзіцца шмат цікавых мясцінаў. Давайце пройдземся па ім. Зараз за мной знаходзіцца Стара-Траецкая плошча, на якой размешчаны колішні Троіцкі манастыр Базільянак. Сённяшні адрес гэтага будынка вуліца Максіма Богдановича 2. Гэты манастыр быў заснаваны ў 1630 годзе на Траецкай гары. Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы у ціхую сінюю ноч і сказаць вам: бачыце гэтыя буйныя зоркі? Ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць нашае сонца і нясецца за сонцам зямля. У гістарычным цэнтры нашай сталіцы, насупраць опернага тэатра, побач з сувораўскай вучэльняй, знаходзіцца месца, дзе некалі месціўся дом, у якім нарадзіўся наш славуты паэт Максім Богданович. Я ж кажу вам, добра быць коласам, але шчаслівы той, каму дадзена быць васільком. Бо нашто каласы, калі няма васількоў? Побач з вуліцай Максіма Богдановича знаходзіцца вельмі прыгожы і маляўнічы раён горада Мінска – Асмалоўка. З вуліцы Максіма Богдановича мы перамясціліся ў раён Інстытута культуры. Перад вами мемарыяльны музей «Беларуская хатка». Гэта адзіны ацалелы ў горадзе Мінску будынак, які сапраўды звязаны з Максімам Богдановичем. Раней гэты будынак месціўся зусім недалёка, на сучаснай вуліцы Льва Толстога. А ў 1985 годзе ён быў перанесены сюды, на вуліцу Рабкоровская. Унутры музея дзейнічае экспазіцыя і знаходзіцца мемарыяльны пакой паэта. Тут вы можете азнаёміцца з перыядам жыцця Максіма Богдановича, які выпаў на апошнія 5 месяцаў ягонага жыцця ў Беларусі. Зорка Венера ўзышла над зямлёю. Светлыя згадкі з сабой прывяла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла. Добрый дзень. Добрый дзень, шаноўны спадар Максім. Вельмі рада сёння вас бачыць у фальварку Ракуцёўшчына. Вы таксама сёння завіталі да Максіма, таму што фальварак Ракуцёўшчына гэта будзе месца, якое адыграе вельмі знакавую ролю ў жыццю Максіма Богдановича. Часта пра наш фальварак можна пачуць, што гэта месца моцы і натхнення Максіма Богдановича. І сапраўды гэта так, таму што менавіта ў фальварку Ракуцёўшчына адбываецца першая сустрэча Максіма Богдановича з радзімай пасля доўгага расстання. Ён прыедзе сюды ўжо ў дарослым узросце, яму будзе 19 год. І вось гэта сустрэча адбудзецца ў яго толькі праз 15 год. Яго ўвесь час цягнула на Беларусь. І вось гэта невялікая мясцінка, невялікі утульненькі фальварак стане вось гэтым знакавым месцам у жыцці Максіма Богдановича. Ведаеце, Максім, так вось складзецца лёс гэтага фальварка, што яго доўгі час ніхто не будзе ведаць. Адам Ягорович у сваіх успамінах напіша: Максим провел свои летние каникулы в Беларуси на каком-то хуторе между Минским и Вилейскими поветами. Ну, паветы вялікія, тэрыторыя вялікая. Дзе ж той хутар? Максім, які напіша верш «У родным краю ёсць крыніца жывой вады», таксама нідзе вось назву вёскі Ракуцёўшчына не ўкажа. І пошукамі займуцца прыкладна ў 1960-е гады, а вось гэты фальварак будзе знойдзены толькі напрыканцы 1970-х гадоў. І на сённяшні дзень фальварак, вось вы можаце бачыць, складаецца з 3 музейных аб'ектаў. Па цэнтры у нас знаходзіцца дом гаспадара, вось так ён і называецца. Гэта дом Вацлава Лычкоўскага, у якога Максім Богданович прагасцюе 2 летнія месяцы. Пасярэдзіне вось такі невялікі летні дамок, ён вельмі цудоўна выглядае, улетку аплецены дзікім вінаградам, шапка такая зялёная, а восень ярка-чырвоная, вельмі прыгожы. Называецца дом арандатара, таму што гэты летні дамок быў пабудаваны для арандатараў. Лычкоўскі сам зямлю не апрацоўваў, а здаваў у арэнду. І вось у тое лета, як сюды браты Луцкевічы прывязуюць Максіма Богдановича
Богдановича, арандатару Улычкоўскага не будзе, і яго паселяць у гэтым дамку. І вось у гэтым невялічкім дамку Максім Богданович пражыве 2 летнія месяцы. Ну і яшчэ вось у нас ёсць трэці музейны аб'ект. Гэта гаспадарчая пабудова гумно. Дык вось з гэтых 3 пабудоў, якія ёсць вось на фальварку, самы аўтэнтычны гэта дом Вацлава Лычкоўскага. А вось дом арандатара і гумно гэта будуць 2 пабудовы адноўленыя па ўспамінах, таму што падчас вялікай адчыннай вайны гэтыя 2 пабудовы, на жаль, не захаваюцца. Яны будуць разабраны немцамі на Бярвенне і вывезены. Слухайте, ну а можа у вас тут нейкія мерапрыемствы, імпрэзы адбываюцца ў такім прыгожым месцы? Ой, ведаеце, Максім, у нас рызынкай нашага вось такога мерапрыемства на нашым фальварку гэта з'яўляецца свята Ракуцёўскае лета. Гэта свята праходзіць з 1983 года, калі нават яшчэ не было фальварка. І гэта свята праводзілася на лузе каля Максімавай крыніцы. Але апошнія гады яно праходзіць вось менавіта ў нас на фальварку. Пагэтаму мы заўсёды рады нашым наведвальнікам, а гэты год у нас юбілейны, 135 год з дня нараджэння Максіма Богдановича. Свята, я думаю, будзе яшчэ ў больш такім яскравым фармаце. Максім Богданович увесь час імкнуўся да радзімы. Летам 1911 года ён прыязджае сюды і жыве ў гэтым доме арендатара, дзе мы з вами зараз знаходзімся. Праводзіць ён тут 2 месяцы свайго жыцця, але за такі кароткі час ён піша тут 17 вершаў і 2 паэмы «У вёсцы» і «Вераніка». Давайте паслухаем, як Максім Богданович апісвае гэтыя прыгожыя маляўнічыя мясціны ў сваёй паэме «У вёсцы». Калісьці летнюю рабочую парой праз вёску я ішоў. Панурую чаргой з абох бакоў крывой і вузкай вулкі хаты стаялі шэрыя, струхлеўшыя, як латы, віднеліся ў сценах сляпыя вокны іх, і аж чарнілася салома стрэх гнілых. Усё руйнавалася, старэла, адмірала, і мала што вакол хоць трохі аздабляла вясковую нуду. Мак яркія цвяткі, разнакалёрныя, як тыя матылькі, у градах высыпаў і цешыў імі душу.